Мы тут шмат чаго абмяркоўвалі, але все гэта было пра негатыў, пра нейкія прэтэнзіі, а я б хацеў трохі пра пазітыў, і не пра тое, што павінны зрабіць дэмакратычныя сілы, а пра тое, што хацеў бы зрабіць я. Ведаеце, калі я думаю пра тое, калі будзе наступнае акно магчымасці ў Беларусі, я спадзяюся на тое, што яно будзе калі 2030 года, але ёсць шмат якіх умоў, я б гэтым шмат пісаў, каму цікава, пачытайце. Я спадзяюся на то, што яно будзе тады. І я задаю себе пытанне, што мы тады можам даць, прынесці беларусам, сказаць, вось, глядзіце, у нас ёсць. Пакуль тут ляжыць толькі адна тэлефонная кніжка Франка. Больш нічога. І беларусы не абяруць Ціхановскую, Латушка ці кагосьці на гэтых новых вольных выбарах, калі яны калісьці адбудуцца ў Беларусі. І таму мы павінны нешта прынесці. Для мяне гэта нешта, гэта, па-першае, праект пабудовы іншай Беларусі, а па-другое, гэта еўрапейскі праект падтрымкі гэтай пабудовы. Я разлічваю не на фантазію, а на тое, што мы сапраўды можам зрабіць. У Беларусі з'ехала шмат вялікі, самае галоўнае, што з'ехала, інтэлектуальны патэнцыял. І мысля гэтымі катэгорыямі, мне падаецца, што 4 года на гэта якраз тое, што патрэбна. Все астатняе, напишу далей.